сябры, сёння я прадставлю вашай увазе лепшыя творы беларускай дзіцячай літаратуры. Асоба нараджаецца ў дзяцінстве, і таму менавіта дзіцячая літаратура вучыць дабрыні, сумленню, великадушнасці. Чытаючы можна марыць і уяўляць сябе адважным рыцарам ці прыгожай прынцэсай, падарожнічаць, гарэзнічаць і жартаваць, перамагаць страшыдлаў і абараняць слабых. Творы дзіцячай літаратуры, аднойчы ўвайшоўшы ў свядомасць хлопчыка ці дзяўчынкі, заўсёды пакідаюць у душы глыбокі след. І вельмі добра, калі гэта далучэнне да прыгожага, светлага, узнёслага адбудзецца як мага раней. Зрабіць цікавае падарожжа з любімымі героямі дапамогуць наступныя кнігі. Жылі-былі на адной вясёлай паляне разам з іншымі звярамі вожык і заяц. Добра ім жылося. Ду адзін дзень хмаркі засланілі сонца і пачаў ісці дождж, доўгі, бясконцы. Хіба зачырваніць ягады, вырастуць грыбы? Што рабіць? Па падказцы мудрага крумкача вожык і заяц пайшлі ў лес шукаць іншую паляну. Маленькія героі перажываюць шмат прыгоду, адшукаюць многа розных палян, быццам і сонечных. Але ўсё адно яны вераць сваю родную паляну і стане самай сонечнай ва ўсім свеце. Чаму вернуцца вожык і заяц і ад чаго сонца зяе над іх родным домам, вы даведзеце ў гэтай казцы Валерія Гапеева «Сонечная поляна». Казачная аповесць Кацярыны Хадасевіч Лісавой «Зорка нябесная, зорка зямная» нас заўсёды прываблівалі прыгожыя, зорныя, далячыні. Хацелася спазнаць іх таямніцы. У гэтай кнізе адкрываюцца самыя запаветныя сакрэты бязмежнага космасу. Гэта больш, чым навуковае даследаванне, больш, чым назіранне з дапамогай тэлескопаў. Гэта прыгожая, рамантычная казка. Кніга пазнаёміць самай абаяльнай зоркай, якая таемна пабывала на зямлі. Фантастычныя пераўсабленні і казачныя падзеі. Праз усё гэта давядзецца прайсці юным чытачам з незвычайным персанажам кнігі. Ігнат, Стась, Мікіта і Юля. Неразлучныя сябры. Разам з настаўнікам яны выпраўляюцца ў цікавае падарожжа, спазнаюць знакамітыя мясціны навагрудскай зямлі, спрабуюць разгадаць сакрэт гары Міндоўга. Куды прывядуць пошукі верных сяброў? Пра што яны даведаюцца? Дзе змогуць пабываць? Аб усім гэтым і не толькі распавядаецца на старонках кнігі Міхася Зюзюка «Таямніца гары Міндоўга». Серыя казак Алеся Карлюкевіча «Прыгоды Шабуршуна» у кнігах апавядаецца, як Шабуршун, які жыў да гэтага на беразе невялікай ракі Балачанкі, патрапіў выпадкова ў мінскую кватэру для дзяўчынкі Веранікі. Спачатку пасябраваў з ёй, а потым, пакрыўдзіўшыся на дзяўчынку з яе легкадумнага стаўлення да вучобы, адправіўся ў самастойнае падарожжа па Свіслачы, у спадзяванні вярнуцца такім чынам на берагі роднай сваёй Балачанкі. Кніга Андрэя Жвалёўскага і Еўгенія Пастэрнак «Гімназія нумар 13» распавядае, як некалькі мінскіх гімназістаў трапляюць у вельмі незвычайную сітуацыю. Іх гімназія зачараваная, час тут спыніўся, а дапамогі і паратунку чакаць няма адкуль. Прыходзіцца добра паламаць галаву, каб вярнуцца ў нармальны свет для звычайных рэчаў. Падлеткам 7 класа трэба наладзіць стасункі з дамавымі, угаварыць катаваску, даць неабходныя інструкцыі, як дзейнічаць, збіраць нязвыклыя артэфакты, але самае галоўнае – вырашыць тысячагадовую спрэчку белых і чорных язычніцкіх багоў. Вас чакае попросту фантастычныя прыгоды, захапляльнае падарожжа ў чароўны свет міфаў і легенд. У цэнтры аповесці Андрэя Федарэнкі «Шэрбат і талер» пошукі дзяцьмі падчас канікул скарбаў напалеонскага войска. У іх рукі трапляе старая карта-схема і 3 сярэбраныя талеры, якія стануць ключом для разгадкі тайны. Паралельна з дзецьмі скарб шукаюць шайка дарослых. Шмат выпрабаванняў чакае юных герояў, 3 хлопчыкаў і 2 дзяўчынак, але яны знойдуць скарб. Штуршком для гэтага паслужыць роднае беларускае слово. Паважаныя чытачы, запрашаем вас наведаць нашу бібліятэку і ўзяць спадабаўшуюся вам кнігу.